Геннадзь Тюмянкоў не толькі загадчык кафедры тэарэтычнай фізікі ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны. Ужо шмат гадоў ён рыхтуе навучэнцаў да ўдзелу ў рэспубліканскай алімпіядзе па астраноміі, а таму о планетарных падзеях ведае, здаецца, ўсё. Кажа, што канкрэтнай даты ў дня веснавога раўнадзенства няма. Ён залежыць ад некалькіх прычын. Ад нахілу зямной восі да гравітацыі месяца і буйных планет, але вынік заўсёды аднолькавы. А Солнце поднимается в северное полушарие. Мы живем в северном полушарии тоже, да, поэтому чем Солнце выше поднимается по эклиптике, оно выше поднимается у нас над горизонтом. Значит, угол падения солнечных лучей вот на все объекты, на неживую, да, на дорогу, допустим, на лес, на живые растения, на людей, более высокий угол, и поэтому у нас больше тепла. Убачыць пачатак дня веснавога раўнадзенства нельга. Гэта астранамічная з'ява, якая з вялікай доляй верагоднасці вылічваецца матэматычнымі метадамі. Астрономия настолько далеко продвинулась и изучила все, что касается Земли, Солнца, Солнечной системы, нашей галактики, что очень многие события можно рассчитать с величайшей точностью на миллионы, а иногда на миллиарды лет вперед. Следует отметить, что День весеннего равноденствия во многих странах, но в некоторых странах считается как Новый год. Например, Башкортостан, Татарстан, Казахстан. 21 марта у них Новый год. Ёлочка стоит. А в Індії 22 марта. У Гомелі напярэдадні дня веснавога раўнадзенства заквітнелі трапічныя дрэвы пітаспорум. Убачыць іх можна ў зімовым садзе палацава-паркавага ансамбля. Прычым шукаць расліны не трэба. Пах кветак настолькі моцны і прыемны, што не заўважыць іх немагчыма. У пэўнай ступені гэтыя кветкі можна лічыць сімвалам вясны. 2,5-3 месяца он цветет и всегда пахнет очень ароматно. А запах его похож, очень такие тонкие нотки ландышей, цитрусового и жасмина. Вот как бы все эти запахи смешать, и вот что-то напоминает цветение пітаспорума. Но оно достаточно очень такое приятное, да, и долго держится запах. То есть выходишь из зимнего сада, а шлейф еще этого запаха за тобой тянется. Дарэчы, сёлета ў Беларусі можна на ўласныя вочы ўбачыць некалькі цікавых астранамічных з'яў. 7 верасня будзе поўнае зацьменне месяца. Апрача таго, 7 кастрычніка, 5 лістапада і 4 снежня можна назіраць супермесяц, калі наш спадарожнік будзе знаходзіцца ў самай блізкай кропцы арбіты да зямлі. Олег Сенцюроў, Даніил Дробатаў, Васіль Асіпцоў, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».